Кнігі без літар на камунікат.орг. Гісторыя беларускай прысутнасці ў Варшаве мае сваю багатую традыцыю і таксама багатую гісторыю. Калі казаць пра 20е стагоддзе, то, напрыклад, у міжваеннай Варшаве таксама адбывалася беларускае жыццё. Многія беларусы, асабліва моладзь, ехалі туды вучыцца, атрымоўваць асвету і таксама частка з іх брала ўдзел у нейкім арганізацыйным, грамадска-культурніцкім жыцці. Сярод беларусаў, якія ў міжваенны час пражывалі, напрыклад, у Варшаве і займаліся нейкай беларускай працай, можна ўзгадаць хаця ж бы Мікалая Лапіцкага, будучага святара беларускай праваслаўнай царквы, які пасля Другой сусветнай вайны апынуўся на эміграцыі і заснаваў, напрыклад, у мясцовасці Саут-Рівер у Злучаных Штатах Амерыкі беларускую парафію у гонар святой Ефрасіні Полацкай. Дык вось ён у 30-е гады навучаўся ў Варшаўскім універсітэце на факультэце праваслаўнай тэалогіі, дзе атрымоўваў менавіта сваю прафесійную падрыхтоўку. Беларускае жыццё не спынілася у польскай сталіцы і з пачаткам Другой сусветнай вайны. Праўда, адбывалася яно ўжо у іншых абставінах, палітычных, сацыяльна-эканамічных абставінах, якія, безумоўна, ўплывалі на змест і арганізацыю гэтага жыцця. Зараз я хацеў бы звярнуць увагу менавіта на прысутнасць беларусаў, на беларускую актыўнасць у Варшаве ва ўмовах нямецкай акупацыі. Нагадаем, што нямецкая акупацыя распачалася ў 1939 годзе, калі быў усталяваны акупацыйны рэжым. Нямецкія акупанты увялі новы тэрытарыяльна-адміністрацыйны падзел, і паводле гэтага новага падзелу Варшава апынулася ў складзе генеральнага губернатарства. Генеральнае губернатарства – гэта такая адміністрацыйная адзінка, якую стварылі немцы на акупаванай тэрыторыі Польшчы. Яна ўключала ў сябе не ўсю тэрыторыю Польшчы, толькі часткова, у тым ліку Кракаў, Люблін, ну і Варшаву. Сядзібай уладаў кіраўніцтва генеральнага губернатарства быў якраз такі Кракаў. Варшава фактычна атрымала статус адной з чатырох цэнтраў, аднаго з чатырох дыстрыктаў, з якіх складалася генеральнае губернатарства. Але менавіта Варшава сталася найбуйнейшым месцам, у якім апынулася значная частка беларусаў у перыяд нямецкай акупацыі. Ні ў Кракаве, ні ў Любліне альбо ў якім іншым польскім горадзе не было столькі беларусаў, асабліва тых актывістаў, якія ўключыліся ў нейкую нацыянальна-культурніцкую грамадскую дзейнасць. І таму Варшава заслугоўвае тут менавіта на асобную увагу. Першая беларуская арганізацыя, якая была створана на тэрыторыі Варшавы, увогуле на тэрыторыі генеральнага губернатарства, гэта быў беларускі камітэт, альбо як яшчэ называлі яго беларускі камітэт самадапамогі ў генеральным губернатарстве. Сядзібай гэтага камітэту менавіта сталася Варшава. Сядзіба месцілася на вуліцы Ксёнжэнцай. Дадзены момант будынак, у якім знаходзілася цэнтраля сядзіба гэтага камітэту, не захаваўся. Ён быў знішчаны падчас вайны. У гэты момант трэба задаць пытанне, што ж спрычынілася да таго, што беларускае жыццё, беларуская дзейнасць у гады акупацыі актывізавалася. Безумоўна, на гэта паўплывалі тыя палітычныя і міжнародныя змены, якія адбыліся ў свеце. Нямецкія акупанты карысталіся такой старажытнай, спраўджанай методай, такім прынцыпам падзяляй і ўладар. Асноўная мэта гэтага прынцыпу заключалася ў тым, каб падтрымліваць розныя нацыянальныя антаганізмы, альбо калі іх не было, то ствараць. У практыцы гэта выглядала так, што у шматмоўным, у шматкультурным асяроддзі рабілася стаўка на тое, каб
падтрымліваць розныя нацыянальныя плыні, нацыянальныя рухі, падтрымліваць адных, але адначасова пераследаваць іншых. І вось у выпадку генеральнага губернатарства тыя нацыянальныя групы, якія маглі разлічваць на адносную падтрымку альбо прынамсі на пэўную аўтаномію ў галіне нацыянальна-культурнага развіцця, гэта былі в першую чаргу украінцы, ну і таксама беларусы, якіх трэба сказаць, што было не шмат у параўнанні з украінцамі, але тым не менш яны таксама браліся пад увагу падчас нацыянальнай палітыкі нямецкіх акупантаў на тэрыторыі генеральнага губернатарства. У той час, калі украінцы і беларусы маглі атрымаць нейкую нацыянальна-культурную аўтаномію, маглі разлічваць на нейкія пэўныя палёгкі у арганізацыйных культурніцкіх альбо асветніцкіх справах, то, напрыклад, польскае насельніцтва, якое складала пераважную большасць генеральнага губернатарства, было гэтай магчымасці пазбаўлена. Вось такая прагматычная палітыка нямецкіх акупантаў, якая была накіравана фактычна на падмацаванне нацыянальных антаганізмаў, на нацыянальныя падзелы, на разбіццё грамадства на асобныя нацыянальныя групы. Але трэба адзначыць, што такая палітыка, яна, безумоўна, стварыла пэўныя магчымасці да актывізацыі беларускага нацыянальнага жыцця. Беларускія дзеячы ў перыяд Другой сусветнай вайны ў сваёй большасці зрабілі стаўку на Трэці рэйх. Чаму так адбылося, гэта асобнае пытанне, пра гэта я лічу, што трэба размаўляць асобна, але фактам з'яўляецца тое, што, безумоўна, прадстаўнікі беларускага нацыянальнага руху яшчэ напярэдадні пачатку Другой сусветнай вайны звязвалі з Берлінам пэўныя надзеі на тое, што беларускае пытанне зноўку будзе ўведзена ў рангу міжнароднага. І менавіта кіруючыся вось гэтым прынцыпам, таксама прагматычным, трэба сказаць, палітычным прынцыпам, не нейкім ідэалагічным, абсалютна не. Кіруючыся гэтым прынцыпам, беларускія дзеячы актыўна супрацоўнічалі з нямецкімі акупантамі, у тым ліку і на тэрыторыі акупаванай Польшчы, як, напрыклад, гэта адбывалася на тэрыторыі генеральнага губернатарства. Беларускі камітэт самадапамогі быў створаны ў 1940 годзе. Сярод яго заснавальнікаў, актывістаў можна тут пералічыць ксяндза Вінцэнта Гадлеўскага, беларускага дзеяча Фабіяна Кінчыца альбо Мікалая Шчорса. Трэба сказаць, што беларускі лагер таксама быў стракаты, ён не быў аднародны па сваіх поглядах, там былі людзі, якія мелі розныя перакананні, таксама розныя палітычныя амбіцыі, і вось гэта яскрава таксама выявілася падчас стварэння беларускага камітэту ў генеральным губернатарстве. Ішло такое своеасаблівае змаганне з аднаго боку паміж прыхільнікамі Фабіяна Кінчыца, які быў вельмі актыўна заангажаваны ў супрацоўніцтва з нямецкімі акупантамі, і іншымі беларускімі дзеячамі, як, напрыклад, Гадлеўскі альбо Шчорс. І ўрэшце рэшт, пасля непрацяглага змагання, вось такой міжусобнай барацьбы за ўладу, ўсё ж такі перамог Мікалай Шчорс, які стаў на чале беларускага камітэту ў генеральным губернатарстве. Нагадаю, сядзіба якога знаходзілася ў Варшаве на вуліцы Ксяжэнцай. І фактычна з таго часу Шчорс быў адзіным, так бы мовіць, непадзельным кіраўніком беларускага камітэту ў генеральным губернатарстве. У чым заключалася роля гэтага камітэту? Ён выконваў ролю такога цэнтру, які каардынаваў дзейнасць нацыянальную культурніцкую працу беларусаў, якія паволі лёсу апынуліся на тэрыторыі генеральнага губернатарства. Трэба адзначыць, што абсалютная большасць гэтых беларусаў, якія пражывалі на тэрыторыі генеральнага губернатарства, яны знаходзіліся менавіта ў польскай сталіцы. І таму не павінна нас здзіўляць тое, што менавіта Варшава была тым сэрцам, было тым рухавіком і было фактычна тым найвялікшым асяродкам беларускага жыцця ў перыяд нямецкай акупацыі. Таму ўсё было засяроджана вакол вось гэтага камітэта на чале з Міколам Шчорсам. Шчорс быў маладым, вельмі энергічным, трэба сказаць, чалавекам, вельмі амбітным чалавекам. Напярэдадні вайны ён увогуле меў вялікія амбіцыі, таксама разлічваў на тое, што калі немцы дазволяць беларусам стварыць хоць нейкую маранеткавую дзяржаву, то ён стане на яе чале. Ягоныя мары не спраўдзіліся.
гэта была злуда, але з іншага боку трэба памятаць, што Шчорс сапраўды быў вельмі актыўным, вельмі добра падрыхтаваным, таксама ў арганізацыйным сэнсе чалавекам таксама даволі заможным, паколькі ён меў медычную асвету, быў лекарам, меў практыку, у тым ліку ў Варшаве лекарскую, што дазваляла яму уплываць на падзеі, уплываць таксама на тых суродзічаў, якія апынуліся у Варшаве. Беларускі камітэт быў адзінай грамадскай арганізацыяй, якая прадстаўляла інтарэсы беларускага жыхарства на тэрыторыі генеральнага губернатарства, таму туды звярталіся людзі ў самых розных пытаннях. Калі нешта патрэбна было вырашыць, то фактычна беларускі камітэт, які месціўся ў Варшаве, з'яўляўся такім пасярэднікам паміж акупантамі з аднаго боку, акупацыйнымі ўладамі і звычайнымі людзьмі, якія там нешта хацелі вырашыць, нечага хацелі дамагчыся. Напрыклад, туды звярталіся сваякі, родныя ваеннапалонных, беларусаў, якія апынуліся ў нямецкім палоне, іх патрэбна было вызваліць. І Шчорс і яго паплечнікі разглядалі такія пытанні наконт вызвалення ваеннапалонных. Таму неўзабаве асноўную масу людзей, якія далучыліся да беларускага камітэту, складалі менавіта ваеннапалонныя. Тыя, якія апынуліся ў 1939 годзе як польскія вайскоўцы ў нямецкім палоне, потым іх вызвалялі, яны далучаліся да камітэту, паколькі бачылі ў ім нейкую пэўную падтрымку, гарантыю сваёй будучыні. Трэба сказаць, што беларускі камітэт сапраўды быў даволі прывабнай установай ва ўмовах брутальнай акупацыі. Што такое акупацыя? Акупацыя – гэта голад, гэта недахоп харчавання, недахоп лекаў, гэта галеча, якая была выклікана менавіта ваеннымі умовамі і умовамі акупацыі. А ў той самы час менавіта камітэт аказваў пэўную сацыяльную, гаспадарчую, але таксама юрыдычную дапамогу тым, хто да яго звяртаўся, альбо тым, хто далучаўся, хто належаў, быў сябрам гэтага камітэту. Таму, канешне, шмат людзей далучалася да камітэту, і трэба сказаць, што не толькі гэта былі беларусы, прадстаўнікі іншых нацыянальнасцяў, што, па сутнасці, супярэчала статуту гэтай арганізацыі. Яна не павінна была прымаць у свае шэрагі не беларусаў, але кіраўніцтва лічыла мэтазгодным прымаць. Чаму? Таму што гэта мяняла паказчыкі таксама, гэта ўплывала на змены колькаснага стану сяброў. Чым больш было сяброў, тым больш аўтарытэтным выглядаў гэты камітэт у вачах хаця ж бы немцаў, напрыклад, правда. І тады можна было разлічваць на нейкія дадатковую дапамогу, нейкія дадатковыя палёгкі, што і выкарыстоўвалі кіраўнікі гэтага камітэту. Таму тыя, хто далучаўся да камітэту, яны атрымлівалі пэўную дапамогу, сацыяльную дапамогу, яны вызваляліся ад пэўных павіннасцяў, якія тычаліся польскага жыхарства, генеральнага губернатарства. Можна сказаць, што карысталіся пэўнымі прывілеямі, сацыяльнымі нейкімі прывілеямі, у тым ліку тычылася гэта і харчовых картак, харчаванне адбывалася па картках, і сябры камітэту мелі магчымасць атрымаць больш колькасць харчавання, чым, напрыклад, тыя, хто да камітэту не належаў. Акрамя таго, у Варшаве была адчынена такая сталоўка, у якой харчаваліся таксама штодзённа людзі, якія таксама належалі да гэтага камітэту альбо былі нейкім чынам звязаны з гэтай арганізацыяй, ёй, напрыклад, спачувалі. Камітэт праводзіў актыўную не толькі сацыяльную такую дапамогу, але яшчэ юрыдычную дапамогу. Сярод актывістаў, сяброў камітэту знаходзіліся людзі, якія мелі юрыдычную асвету, і яны таксама дапамагалі пісаць, напрыклад, заявы нейкія, правда, рыхтаваць нейкія паперы афіцыйныя тым, каму была патрэбна гэта дапамога, альбо, напрыклад, займаліся афармленнем разглядаў спраў, якія тычыліся вызвалення ваеннапалонных. Асноўнай таксама працай, можна сказаць, альбо адной з асноўных галін дзейнасці беларускага камітэту у Варшаве была таксама і культурніцкая-асветніцкая праца. З гэтай мэтай ставіліся розныя спектаклі, адбываліся таксама сустрэчы, чыталіся так званыя лекцыі беларусазнаўства, беларусаведы.
адбываліся такія публічныя лекцыі, гэта ўсё адбывалася па прынцыпу грамадскіх такіх мерапрыемстваў, куды запрашаліся не толькі сябры камітэту, але таксама тыя, хто хацеў належыць альбо вагаўся, думаў належыць ці не належыць. Ну так вось для гэтай катэгорыі людзей адбываліся курсы беларусазнаўства, чыталіся лекцыі сярод лектараў, тых, якія прыязджалі ў Варшаву адмыслова дзеля таго, каб прачытаць нейкую лекцыю. Быў, напрыклад, той жа Вінцэнт Гадлеўскі ксёндз, альбо таксама Ян Кастанкевіч, вядомы мовазнаўца, які чытаў вось таксама лекцыі, якія тычыліся гісторыі краіны, народу, але таксама гісторыі і мовы, так, беларускай. Вось адбываліся такія адкрытыя мерапрыемствы. Ну і трэба сказаць, што яны карысталіся адноснай папулярнасцю сярод беларусаў, якія пражывалі ў Варшаве. Некаторыя з іх сапраўды гэта іх цікавіла, а іншыя рабілі гэта па нейкіх меркальтыльных такіх, так бы мовіць, абсалютна безідэйных нейкіх памкненняў, проста хацелі трымацца гэтага камітэту, бо гэта мела нейкую карысць, прыносіла карысць тым людзям, якія вось менавіта мелі сяброўскія пасведчанні. Камітэт, трэба сказаць, што ў яго склад належалі людзі розных, я ўжо сказаў, нацыянальнасцяў, і былі таксама людзі, якія былі адмыслова туды уключаныя, уступалі туды па загаду, напрыклад, нейкага свайго кіраўніцтва. Я маю на ўвазе тут прадстаўнікоў польскага незалежніцкага падполля, якое таксама хацела мець сваіх прадстаўнікоў, такіх заканспіраваных сваіх сяброў, каб ведаць, чым займаецца гэта структура, так ці яна стварае нейкую пагрозу ці не. Асобнай старонкай беларускага жыцця ў акупаванай Варшаве была таксама школьная дзейнасць. У 1942 годзе у Варшаве на вуліцы Швентаянскай была адчынена беларуская 6гадовая школка. Это была адзіная школа беларуская на тэрыторыі генеральнага губернатарства, адзіная школа, на якой навучанне вялося на беларускай мове. Паводле падлікаў беларускіх і польскіх даследчыкаў, гэту школу ў розны час наведвала недзе каля 60 вучняў ва ўсіх класах. Школа мела інтэрнат, паколькі частка вучняў паходзіла з-па-за Варшавы, бацькі не ў стане былі, напрыклад, зняць кватэру, то вось быў інтэрнат на патрэбы тых вучняў, якія не мелі дзе жыць, дзе спыніцца ў польскай сталіцы. Школа працягвала сваю дзейнасць аж до 1944 года. Гэта вось фактычна 2 гады яна працавала. Аднойчы таксама улетку для школьнікаў быў зладжаны такі летнік на Бельшчыне, так, на вёсцы, як мы кажам, дзеля таго, каб як бы моладзь там заахвоціць неяк, правда, дзеля таго, каб нейкім чынам яны таксама мелі сувязь з вёскай, так, з вёскай, з якой большасць з іх безумоўна паходзіла. Адным з такіх важных эпізодаў, я б сказаў, вельмі істотных эпізодаў беларускага жыцця у Варшаве у гады нямецкай акупацыі была дзейнасць на царкоўнай ніве. Трэба адзначыць, што большасць прадстаўнікоў беларускага камітэту і людзей, якія прыхільна ставіліся да гэтай арганізацыі, гэта былі людзі, якія належалі да розных веравызнанняў. У першую чаргу гэта былі праваслаўныя, але былі таксама і каталікі. І вось, каб забяспечыць ім належную рэлігійную духоўную працу і апеку, то рабіліся спробы, і ўдалыя, трэба сказаць, спробы арганізацыі таксама царкоўнага жыцця. Тут вялікія поспехі мела перадусім дзейнасць праваслаўных беларусаў у Варшаве. Яшчэ восенню 1940 года у верасні чальцы беларускага камітэту у генеральным губернатарстве звярнуліся да тагачаснага кіраўніка мясцовай аўтакефальнай царквы, мітрапаліта Дыянізія Валядынскага,
з просьбай, каб ён дазволіў стварыць у Варшаве беларускую праваслаўную парафію. Такая згода была атрымана. Таксама трэба сказаць, што не без уплыву акупацыйных уладаў, якія намагаліся дзяліць грамадства паводле нацыянальнай прыкметы, таксама на царкоўным палетку. Таму вось гэта просьба, гэты зварот, ён быў задаволены. І ў верасні 1940 году у Варшаве распачала дзейнасць парафія, беларуская парафія, у гонар увядзення Багародзіцы ў храм. Сядзібаю, так бы мовіць, гэтай парафіі, месцам, дзе адпраўляліся набажэнствы, была вуліца Парыская на Саскай кэмпе, у неблагім месцы, і фактычна ў будынку праваслаўнай духоўнай семінарыі. І там менавіта адбываліся набажэнствы для вернікаў беларусаў. Што трэба адзначыць, што першым святаром, які апекаваўся гэтай парафіяй, быў Філафей Нарко, айцец Філафей Нарко, які пазней стане епіскапам, які быў высвечаны на епіскапа. Ну і лёс яго склаўся так даволі цікава, ён пасля вайны апынуўся на эміграцыі. Але гэта ўжо, безумоўна, іншая гісторыя. Дык вось Нарко вядомы быў тым, што ён стаў першым святаром, але не адзіным і не апошнім, паколькі ў 41 годзе ўлетку ён быў вымушаны паехаць на бацькаўшчыну. Яго месца занялі іншыя святары, яны мяняліся, нейкі час увогуле беларуская парафія не мела сталага такога святара, абслугоўвалася рознымі святарамі. І ўрэшце рэшт быў канчаткова прызначаны святаром Тодар Барэцкі. Ён не быў беларусам па паходжанні, айцец Тодар быў украінцам, але аддана служыў таксама і беларускім вернікам, адпраўляючы сярод іх набажэнствы. Чым займалася вось гэта парафія? Безумоўна, першаснаю ролю было духоўнае, было заспакаенне духоўных патрэбаў беларускіх вернікаў у Варшаве, і таму штонядзелю адбываліся набажэнствы, была ладжана імша. Імша адбывалася на царкоўна-славянскай мове, безумоўна, але казанні ўжо рабіліся па магчымасці на беларускай мове. Уся дзейнасць канцылярыі парафіяльнай, уся нейкая справаздачная дзейнасць, яна адбывалася таксама па-беларуску. У 1941 годзе, восенню 41 года, ў Варшаве была створана беларуская царкоўная рада, якая шчыльна была звязана з беларускай парафіяй. Заданнем беларускай царкоўнай рады быў пераклад літургічных тэкстаў, літургічнай літаратуры з царкоўна-славянскай мовы на мову беларускую. Так рабіліся пераклады. З якой мэтай? Трэба сказаць, што ў 41 годзе сярод кіраўнікоў беларускага нацыянальнага руху панавала такое перакананне, што хутка на бацькаўшчыне адбудуцца вялікія змены, што тая вайна, якая тады распачалася якраз-такі ўлетку 41 году паміж Нямецчынай і СССР, яна скончыцца паразай Савецкага Саюзу. Беларусь атрымае магчымасць, нейкую магчымасць нацыянальна-культурнага развіцця, магчыма нават нейкую дзяржаўнасць. І стаўка рабілася на тое, што беларускаму народу будзе патрэбна таксама і незалежная беларуская праваслаўная царква. Вось з гэтай мэтай рабіліся захады дзеля таго, каб немцы дазволілі высвяціць некаторых беларускіх святароў на епіскапаў, і сапраўды гэта адбылося. Той жа Нарко, як мы ўжо згадалі, быў высвечаны на епіскапа. І таксама беларускія праваслаўныя дзеячы усведамлялі сабе патрэбу мець літаратуру адпаведную, літаратуру літургічную, якая б дазволіла з цягам часу беларусізаваць беларускае царкоўнае жыццё. І вось менавіта гэта задача перакладу, падрыхтоўкі адпаведных тэкстаў, адпаведнай літаратуры была ўскладзена на беларускую царкоўную раду. Роўна праз год, восенню 1942 года, у жыцці праваслаўных беларусаў у Варшаве адбылася яшчэ адна цікавая змена.
тады было створана беларускае праваслаўнае братства ў гонар святога Юрія. Трэба сказаць, што гэта была адзіная светская арганізацыя беларуская, якая існавала ў праваслаўнай царкве падчас другой сусветнай вайны. Так, адзінае праваслаўнае братства беларускае, якое было створана, не было іншых братстваў, такіх адпаведнікаў нават на тэрыторыі акупаванай Беларусі. Вось рабіліся такія захады, і шчыра кажучы, варшаўскае братства, вось братства святога Юрія, оно таксама было створана не выпадкова. Беларускі мясцовы актыў разлічваў на тое, што Варшава станецца такім як бы духоўным цэнтрам, так бы мовіць, з якога потым будзе распаўсюджвацца вось гэта ідэалогія, гэтыя думкі пра беларусізацыю беларускай царквы на Беларусі. Вось, і рабілася як бы стаўка на тое, што варшаўскі асяродак праваслаўны, які быў даволі актыўны, так, і даволі шматлікі, ён павінен быў падрыхтаваць грунт для беларусізацыі на Беларусі. Так. І вось гэта беларускае царкоўнае братства святога Юрія, яно таксама праводзіла актыўную харытатыўную дзейнасць, дабрачынную, праводзіла таксама дзейнасць асветную сярод сваіх сяброў, сярод вернікаў праваслаўнага веравызнання, але таксама і праводзіла выдавецкую дзейнасць, што было вельмі, вельмі важна. На патрэбы гэтага братства быў забяспечаны доступ да метрапалітарнай друкарні, і вось дзякуючы намаганню сяброў братства ў 1942 годзе, а таксама на працягу 1943 года было выдадзена некалькі выданняў такога рэлігійнага зместу. В першую чаргу тут трэба згадаць беларускі праваслаўны малітвеннік, беларускі малітваслоў на 1942 год, і таксама беларускі праваслаўны патэрык. Вось гэта фактычна 3 выданні, якія пабачылі свет на працягу 42 і 43 года, якія актыўна распаўсюджваліся сярод беларускіх вернікаў праваслаўнага веравызнання, і якія мелі менавіта служыць справе беларусізацыі і вернікаў, але таксама і святароў. Напрыклад, беларускі праваслаўны малітвеннік, ён утрымліваў розныя малітвы, самыя неабходныя, так штодзённыя, якія, гэта было такое выданне, якое можна было насіць заўсёды, мець пры сабе, і калі ўзнікала патрэба, надыходзіў час малітвы, то каб можна было маліцца, але менавіта на беларускай мове. Дзеячы беларускага братства апелявалі да беларусаў у іншых краінах, каб яны таксама бралі прыклад з варшаўскай парафіі, каб яны таксама фармавалі свае ўласныя структуры, стваралі такія беларускія братства, але, на жаль, гэты водгук ён як бы не быў падтрыманы. Сярод актыўных дзеячаў гэтага беларускага братства і ввогуле беларускай парафіі у Варшаве трэба пералічыць у першую чаргу Антонія альбо Антося Краскоўскага, так, вядомага актывіста, які быў не толькі грамадскім актывістам, але перадусім вось на царкоўнай ніве вельмі актыўна працаваў. Так, Мікалай Ждановіч таксама, які кіраваў хорам нейкі час пры беларускай парафіі. Беларуская парафія, а таксама братства святога Юрія утрымлівала пэўныя сувязі з прадстаўнікамі іншых праваслаўных цэркваў альбо прадстаўнікамі іншых нацыянальнасцяў, якія вызнавалі праваслаўе. Так, напрыклад, з украінцамі адбывалася там такое супрацоўніцтва, але разам з супрацоўніцтвам трэба сказаць, што вось гэтыя справы беларуска-украінскія на тэрыторыі генеральнага губернатарства яны не выглядалі найлепшым чынам. Чаму? Таму што як бы украінцаў было непараўнальна больш, асабліва калі казаць пра праваслаўную царкву на тэрыторыі генеральнага губернатарства, то трэба адзначыць, што украінцы як бы пераважалі сярод вернікаў і святароў і складалі таксама значную частку, і яны мелі нават амбіцыі, каб ператварыць гэту праваслаўную царкву на тэрыторыі генеральнага губернатарства у такую украінскую царкву, што, канешне, супярэчыла і беларусам, але таксама не адпавядала інтарэсам немцаў, якія намагаліся, каб у межах адной царквы існавалі розныя нацыянальныя групы. Таму даходзіла да канфліктаў, і вось такі канфлікт найбольш такі хіба гучны, які адбіўся потым рэхам у грамадстве, ён адбыўся ў 1940 годзе,
на тэрыторыі паўднёвага Падляшша і украінцы, і беларусы, і украінскі камітэт самадапамогі, які існаваў таксама, і таксама беларускі камітэт самадапамогі, вялі актыўную дзейнасць сярод жыхароў, сярод праваслаўных жыхароў на тэрыторыі Падляшша, паўднёвага Падляшша, хачу адзначыць. І змаганне ішло, фактычна змаганне за душы і сэрцы гэтых несвядомых яшчэ ў нацыянальным сэнсе сялянаў. У тым ліку гэта спаборніцтва адбывалася і на царкоўнай ніве. Беларусы спрабавалі стварыць там некалькі беларускіх парафіяў, беларусізаваць там мясцовую царкву, але супраць гэтага адкрыта выступалі дзеячы украінскага камітэту, а асабліва таксама святары, якія спачувалі украінскаму камітэту альбо былі звязаны вельмі шчыльна з украінскім камітэтам у генеральным губернатарстве. Вось, напрыклад, уладыка Іларыён Ахатенка, які на той час быў епіскапам холмскім, ён адкрыта выступаў супраць беларускай царкоўнай акцыі, лічыў яе дэструктыўнай, недапушчальнай, казаў, што нічога супраць не мае існавання беларускай парафіі, напрыклад, у Варшаве, але ўжо на тэрыторыі паўднёвага Падляшша ён так не бачыў патрэбы ствараць такіх беларускіх царкоўных структур. Акрамя праваслаўных беларусаў, таксама пэўную актыўнасць ажыццяўлялі і беларусы-каталікі, якія апынуліся ў польскай сталіцы ў гады нямецкай акупацыі. Асабліва гэта жыццё завіравала, так бы мовіць, вельмі моцна актывізавалася пасля таго, як у Варшаве з'явіўся айцец Пётр Татарыновіч. Ён, як такі паламяны, зацяты прыхільнік беларускага руху, спрычыніўся менавіта да беларусізацыі каталіцкай царквы сярод беларусаў, якія апынуліся ў Варшаве, і дзякуючы яго намаганням была створана такая парафія, беларуская каталіцкая парафія ў 42-м годзе. Яна была не шматлікая, але тым не менш дзейнічала. Набажэнствы для беларусаў-каталікоў першапачаткова адбываліся у старым горадзе, у самым цэнтры, у касцёле святога Марціна на вуліцы Піўнай, але ў 43-м годзе беларускія вернікі былі вымушаны пакінуць гэту святыню, пераехаць на вуліцу Мядовую, дзе ў царкве айцоў базылянаў таксама адбываліся беларускія набажэнствы. Там фактычна гэта быў працяг той дзейнасці, распачатай яшчэ на вуліцы Піўнай. Трэба сказаць, што сярод каталікоў таксама рабіліся спробы выдаваць сваю літаратуру. Была створана камісія такая на чале з Татарыновічам, якая займалася перакладамі літургічных і рэлігійных тэкстаў, так, рознага рэлігійнага і маральна-этычнага зместу. І гэта дзейнасць праводзілася па такому ж прынцыпу, як і дзейнасць праваслаўных беларусаў. Так рыхтавалася глеба да беларусізацыі царкоўных структур. Беларуская актыўнасць, вось такая грамадска-культурніцкая актыўнасць у Варшаве, яна ажыццяўлялася фактычна да лета 1944 года, і толькі вось падзеі, якія тады адбыліся, яны фактычна палажылі канец існаванню гэтай актыўнасці, спынілі гэту актыўнасць. Мы ведаем, што ўлетку 1944 года распачаўся наступ Чырвонай арміі. Чырвоная армія збліжалася да Варшавы, і таксама неўзабаве выбухла ўзброенае антынямецкае паўстанне у польскай сталіцы, распачаліся баявыя дзеянні. У выніку большасць беларускіх дзеячоў, якія былі засяроджаны вакол вось гэтых беларускіх структур розных, вакол беларускага камітэту, беларускіх парафій, як праваслаўнай, так і каталіцкай, былі вымушаны эвакуавацца далей на захад. Яны апынуліся ў Кракаве. У Кракаве беларускі камітэт нейкі час працягваў сваю дзейнасць. Прынамсі, вядома, што ён яшчэ працаваў да студзеня 1945 года. Па-ранейшаму на чале гэтага камітэту знаходзіўся Мікола Шчорс. Але той актыўнасці, якая была ў Варшаве, ўжо не было.
гэта фактычна было часовае становішча, усе пра гэта ведалі, усе цудоўна ўсведамлялі, у якой сітуацыі знаходзяцца, усе думалі ўжо пра тое, як ратаваць сябе, уласнае жыццё. Ну і таму далейшы лёс, пасляваенны лёс дзеячаў беларускай грамады ў Варшаве склаўся па-рознаму. Некаторыя засталіся ў Польшчы, у камуністычнай Польшчы, так, пасля вайны, нават сталіся ахвярамі камуністычнага пераследу, але найбольш вядомыя, найбольш актыўныя дзеячы, як, напрыклад, той жа Мікалай Шчорс, яны, безумоўна, апынуліся на захадзе, дзе таксама працавалі у розных беларускіх арганізацыях, стваралі гэтыя арганізацыі, і працягвалі гэтую сваю актыўнасць, якой яны займаліся і дасюль. А лёс іншых, шмат было таксама тых, чый лёс нам цяжка нават зараз высветліць. Так, невядома, як ён склаўся, магчыма, што ён склаўся трагічна. Вось гэта гісторыя беларускай, так бы мовіць, Варшавы, акупаванай Варшавы, так, акупаванай немцамі Варшавы, яна працяглы час не даследавалася, не была прадметам даследчыцкай увагі, але дзякуючы таму, што захаваліся шматлікія архіўныя матэрыялы, то мы можам з пэўнай дакладнасцю, узнавіць тыя падзеі, з пэўнай дакладнасцю іх прасачыць. Так, і зараз, дзякуючы гэтаму, ведаем, што ў той час адбывалася ў польскай сталіцы.